У 1989 годзе адбыўся выпадак, які мог змяніць далейшы лёс Беларусі. Гаворка пра крымінальнае здарэнне. Но як жа ж нейкая там крыміналка можа паўплываць на будучыню цэлай краіны? А справа ў тым, што ўдзельнікам і падазраваным у гэтай справе быў Александр Лукашенко, у дачыненні да якога вялося расследаванне за жорсткае збіццё падначаленага, у тым ліку нагамі. Звычайна ў такіх выпадках адбываецца суд і вырак, але ў гэтай гісторыі ўсё пайшло трошкі інакш. Справа з'явілася, а потым раптоўна знікла. Паводле сведчанняў, яе замяў Васіль Лявонаў, на той момант першы сакратар магілёўскага абкама КПБ. Але пазней, у 97-м годзе, удзячны Лукашенко сам адправіць яго за краты. А тады падзеі склаліся так, што замест шляху на лаву падсудных Лукашенко імкліва ўвайшоў у вялікую палітыку. Як жа ж так выйшла і што адбылося далей, глядзіце ў чарговым выпуску адліку. Да крымінальнага выпадку Лукашенко ўжо 2 гады кіраваў саўгасам «Гарадзец» у Шклоўскім раёне. У той час на перыферыі гэта была не проста фармальная пасада. Дырэктар гаспадаркі на сваёй тэрыторыі тады кантраляваў практычна ўсё: людзей, тэхніку, дысцыпліну, выкананне планаў. Признается, лучше работалось в аграрном секторе, когда возглавлял совхоз. У такой сістэме ў кіраўніка былі літаральна царскія паўнамоцтвы. Хутчэй за ўсё, менавіта тут у Лукашэнкі і заклаўся той аўтарытарны стыль, які ў будучыні ён і перанясе з асобна ўзятага саўгаса на ўсю краіну. Упершыню адчуўшы паўнату сваёй улады, Лукашенко хутка паклаў на ўсялякую субардынацыю з падначаленымі, а з часам і на межы закону, учыніўшы гвалт у дачыненні да трактарыста Васіля Бандуркова. Сам Лукашенко пазней не адмаўляў, што ўжываў силу. «Я его взял и бросил, и он кувырком с этой горы с песком полетел. Завернулся, руки отряхнул и пошел», казаў ён пазней у інтэрв'ю. Але рэальныя факты і ўспаміны сведчаць пра іншае. Вось вам згадкі былой журналісткі Шклоўскай раёнкі Вольгі Паўлавай. Лукашенко выцягнуў з трактара гора трактарыста і адлупцаваў таго ўсімі сваімі канечнасцямі, зламаўшы таму нагу. Ну а той же Васіль Лявонаў узгадваў гісторыю так. З Лукашэнкам адбылася непрыгожая гісторыя. Прыехаў у брыгаду і збіў абсалютна цвярозага трактарыста. Збіў жорстка, ботамі. Я по своей природе, по своему происхождению не могу быть жестоким. Што цікава, Бандуркова апыніўся далёка не адзінай ахвярай будучага дыктатара. Журналіст галоўнай аграрнай газеты СССР «Сельская жизнь» Анатоль Гуляеў правёў тады сваё расследаванне на гэты конт. Па выніках размовы з супрацоўнікамі саўгаса «Гарадзец» высветлілася, што збіццю з боку Лукашэнкі падверглася большасць, 8 з 12 апытаных. У будучыні такія ж жестачайшыя метады стануць нормай в Беларусі. Толькі ўжо замест трактарыста будзе увесь беларускі народ. Если хоть один спровоцирует что-то здесь, разберемся жестоко. Пасля інцыдэнту з Лукашэнкам трактарыст Бандуркову трапіў у лякарню, а таксама зняў пабоі. Па факце збіцця нават пракуратура завяла крымінальную справу. Але разбор гэтага інцыдэнту разбіўся аб шклоўскую рэчаіснасць таго часу. Справу вынеслі на сесію райсавета, але Лукашенко на той момант сам з'яўляўся яго дэпутатам. Таму раённая ўлада вырашыла не выносіць смецце з хаты і паціху замяць справу. Ну і да таго ж там сядзела нямала такіх жа дыктатараў, спадарак, якія таксама мелі за сабой розныя грашкі. Той крымінальны эпізод мог стаць канцом кар'еры Лукашэнкі, але фактычна так і не атрымаў ніякага завяршэння. А ў выніку той апыніўся своеасаблівым улюбленцам лёсу, які і надалей чамусьці нібыта спрыяў яму. А гісторыя пайшла па тым шляху, які мы сёння добра ведаем. Я слушаю, я всех слушаю, но решение принимаю сам. У 1990 годзе на першых адносна свабодных выбарах у Верхоўны Савет, а Шклоўскай сельскай выбарчай акругі дэпутатам становіцца Александр Григорович Лукашенко. На выборах уже Верховный Совет 12 кликаний, он выиграл, причем ему допомагали в тем лику и люди, які думали, что они за демократию. Ось, команды як такої у него не было ни там, ни в Верховном Совете, и он блытался по розных группах. Шмат выступаў. Неўзабаве ў пачатку 90-х Беларусь вырываецца з-пад спарахнелага саўка і атрымлівае незалежнасць. Але далёка не ўсе былі рады з'яўленню самастойнасці і свабоды.
сярод найбольш зацятых праціўнікаў вольнай Беларусі ўжо тады вылучаўся малады дэпутат Александр Лукашенко. Гэта сёння ён гарланіць пра суверэнітэт і тое, што не хочуць ні пад чей плёткай хадзіць. Але тады, калі вырашалася пытанне незалежнасці, прынцыпова выступаў супраць. Напрыклад, 25 жніўня 91-го, калі юрыдычна змацоўвалася незалежнасць і Верхоўны Савет надаў дэкларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце статус канстытуцыйнага закона, дэпутат прынцыпова не ўдзельнічаў у галасаванні, хоць і знаходзіўся ў зале. Неяк іранічна на гэтым фоне сёння выглядаюць спробы выдаць сябе як гаранта незалежнасці і чалавека, без якога Беларусі не існавала б. Все мы на выборах обещаем одно. Но когда приходим к власти, мы быстро забываем об этом. Лукашенко по своей сутнасці не прыняў незалежнасць і застаўся Homo Советикус, савецкім чалавекам. Таму белавежскія пагадненні ён бачыў не як лагічны фінал распаду імперыі, а як сімвал разбурэння дзяржавы, якую працягваў лічыць сваёй. Вельмі хорошие кадры были, як он стреляет с таким импетом, с кулеметом. И эти кадры якраз показывают то, что завсёды як представник российского империализма вельмі хотел поширить территорию, якую кантралюе менавіта расійскі імперыялізм. Распад Савецкага Саюза ён успрыняў як сапраўдную катастрофу, асабістую трагедыю і гістарычную несправядлівасць. Невыпадкова той трыгер праяўляецца нават і на 32-м годзе кіравання. Як нядаўна ў інтэрв'ю Лукашэнкі, дзе ён заклікаў павярнуцца да савецкай мадэлі з блэкджэк генсекам, аднапартыйнай сістэмай і палітбюро. Пераломным і лёсавызначальным як для Беларусі, так і для Лукашэнкі становіцца 94 год. У краіне прымаецца канстытуцыя, якая замацоўвае прэзідэнцка-парламенцкую рэспубліку. Але прэзідэнта яшчэ няма, таму на лета таго года прызначаюцца выбары. Калі глядзець на беларускую палітыку пачатку 90-х без разумення таго, што будзе далей, цяжка ўявіць, што да ўлады хутка дарвецца чалавек, які выглядаў як другарадны дэпутат без выразных перспектыў. Беларусь як краіна атрымала незалежнасць і была прызнаная светам, але інстытуты, правілы і усведамленне таго, як яна павінна працаваць, толькі фармаваліся. Улада фактычна засталася ў руках той самай савецкай номенклатуры, якая змяніла шыльды, але не сваю сутнасць. У эканоміцы пачаўся хаос. Зніклі старыя сувязі, новыя яшчэ не былі наладжаны, інфляцыя з'ядала грошы, прадпрыемствы стаялі або працавалі на склад. Людзі не разумелі, што будзе заўтра. А Лукашенко, что будет, что уже так будет, не хуже, наверное, не будет. Узнікала адчуванне, што краіну проста дзеляць паміж сабой тыя, хто апыніўся бліжэй да ўлады. Менавіта ў такіх умовах і ўвайшоў у вялікую гульню Александр Лукашенко, як дэпутат Верхоўнага Савету. Ёсць інфармацыя аб тым, што ён, як шмат хто людзей яго ўзроста, был завербаваны спецслужбамі. Кажуць, што нават псевда ёсць валет. Проверить это зараз достаткова правдоподобно, потому что таких людей в Советском Союзе было сапраўды шмат, и вербовали вот эти два ведомства, спецслужбы Советского Союза, достаткова массово людей. Ён не быў фігурай першага плану і не меў моцнай палітычнай каманды. Як дэпутат ён шукаў, да якой сілы далучыцца. Камуністаў ачоліць не мог, бо ў номенклатуры ўжо быў свой лідар, прэм'ер-міністр Вячеслав Кевіч. У выніку узначаляў групу з паказальнай назвай «Камуністы за дэмакратыю», якая выступала за захаванне СССР у абноўленай нейкай там форме. Пры гэтым, як для дэпутата, ён вылучаўся своеасаблівымі паводзінамі. Крычаў у зале, імкнуўся да мікрафона з любой нагоды, незалежна пры тым ад таго, разбіраўся ў тэме ці не. Яго хрыплы сіпаты голас многі ўспаміналі з раздражэннем. Паводле сведчанняў, калі Лукашенко ішоў выступаць, частка дэпутатаў проста сыходзіла ў буфет піць каньячок, бо нічога змястоўнага ад яго прамоваў проста не чакала. Узгадваюць і іншыя яго выкідоны. Напрыклад, падчас гульняў дэпутатаў у футбол Лукашенко часта паводзіў сябе неяк не па-спартоваму і мог рэзка адрэагаваць на любы кантакт. І тады замест гульні пачынаў пераследаваць суперніка, каб па-каўгаснаму ударыць па нагах. Але пры гэтым у адносінах да сябе не цярпеў ніякай жорсткасці ці гвалту. Почему вы навалились на Лукашенко? Вот объясни мне, ты как журналист. А калі атрымліваў мужчынскі адказ, то дзеравянеў і завісаў, губляючы кантроль, маўкліва упіраючыся позіркам у адну кропку.
Тыя, хто ведаў пацыента ў той час, узгадваюць яго як чалавека, схільнага да дробных жэстаў увагі. Ад самагону да прадуктаў саўгаса, якія ён выкарыстоўваў для наладжвання патрэбных сувязяў. Подлизывался к тем, кто на версе. Он тому же Шушкевичу нават возил там слоики с гурками и помидорами и сало. Он такой, Шушкевич не брал, да, робил он по інших. И абсолютно здекливо ставился до своих рабочих, лишил их реально як червоный помешан. Але з трыбуны ён гучна абвінавачыў улады ў татальнай карупцыі, і гэта спрацавала. Неўзабаве ён узначаліў часовую парламенцкую камісію па барацьбе з гэтай самай карупцыяй. І тут праявілася яго галоўная палітычная здольнасць, дакладнае адчуванне настрояў масаў. Будем разбираться с жуликами сначала правительства, а потом со всеми У адрозненне ад іншых палітыкаў, якія гаварылі складана і часам асцярожна, ён казаў проста, рэзка і груба. Ён не тлумачыў складнасці пераходнага перыяду, ён паказваў вінаватых. Гэта было зразумела і прывабна для грамадства, якое знаходзілася ў той час у стане стрэсу і невызначанасці. Камісія, якая першапачаткова ўспрымалася як фармальны орган, стала для яго трамплінам. Лукашенка ператварыў яе ў інструмент асабістага піару. Даклады, абвінавачванні, гучныя заявы, усё гэта падавалася з разлікам на грамадскі эфект. Медыя таго часу ахвотна падхоплівалі такія тэмы. І фармат скандалаў і выкрыццяў ідэальна пасаваў Лукашэнку. Ён не прапанаваў сістэмных рашэнняў, але прапанаваў простае тлумачанне. Праблема ось у канкрэтных людзях, якія крадуць. І гэтая мадэль працавала, бо яна тыпу давала надзею. Дастаткова прыбраць дрэнных і ўсё наладзіцца. Белорусы просто поверили, что Лукашенко будет змагаться с этой мафией, что он написал, что Мясникович убежит на Гималаи, как он тогда казал. А лишь Лукашенко, он спокойно очолил мафию, которая была тогда, и красти стали значно больше, а Мясникович нават теперь, не глядя на то, что он хутко дойдет до вельми великого взроста, так, находится в обойме. Тому белорусов просто подманули, і такое не раз бывало в жыцці. Паступова яго палітычны вобраз канчаткова сфарміраваўся. Чалавек з народу, які не належыць ні да наменклатуры, ні да апазіцыі, які кажа праўду і змагаецца з сістэмай. Да лета 94-го года ён ужо набраў сур'ёзную палітычную вагу. Асабліва гучнай стала яго атака на кіраўніцтва краіны, у тым ліку на старшыню Верхоўнага Савета Станіслава Шушкевіча. І зноў тут ён трапіў на настрой грамадства, якое ўжо пачало расчароўвацца ў старых лідарах. На гэтым фоне яго агрэсіўны, упэўнены стыль выглядаў як сапраўдная альтэрнатыва. Але для іміджу бясстрашнага барацьбіта і народнага Робін Гуда не хапала драматызму. І менавіта ў гэты момант з'яўляецца гісторыя з так званым замахам на Лукашэнку пад Лёзна. Падзея, якая адбылася 16 чэрвеня 1994 года. В 94-м меня расстреляли на восточной границе. Меня расстреляли, но я не сдался. Аднак ужо тады ўзніклі сур'ёзныя сумневы ў рэальнасці гэтага нападу. Праведзеныя следчыя дзеянні абверглі версію Лукашэнкі. Паводле вынікаў следчага эксперыменту, напрыклад, праведзенага КДБ з удзелам экспертаў МУС, было ўстаноўлена, што абстрэл аўтамабіля «Мерседес», у якім знаходзіўся Лукашенко, пры апісаных сведкамі абставінах быў проста немагчымы. Покушение на народного депутата Республики Беларусь, кандидата в президенты Александра Лукашенко, не было. Версія пра абстрэл не пацвярджаецца ні трасалагічнай, ні балістычнай экспертызамі. Але ўзрушанае грамадства ўжо не хацела нічога чуць. Менавіта гэтая тактыка, напор, папулізм і беспрынцыповасць у барацьбе за ўладу і прывяла да тых вынікаў, наступствы якіх Беларусь, на жаль, адчувае і сёння. Скарыстаўшыся слабасцю законаў, даверлівасцю людзей і умелымі маніпуляцыямі, Лукашенко падняўся на самы верх па лесвіцы дэмакратыі, якую пасля сам жа разрубіў сякерай. А вось што і калі будзе з яе аскепкамі далей, адкажа найбліжэйшая гісторыя. Вашыя прагнозы чакаем у каментах. А мы тым часам рыхтуем расказ пра чарговы этап беларускай сучаснасці. Падпішыцеся, каб не прапусціць, калі ў бяспецы, лайк і да новага адліку.